7 снежня Александр Лукашенко і Владимир Путин амаль 6 гадзінаў размаўлялі пра будучыню саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі, ці Беларусі і Расіі, як прынята казаць у Беларусі. І такое адчуванне, што гэтыя размовы скончыліся нічым, прынамсі у мяне. Пра вынікі перамоваў журналістам распавялі скажем так, не першыя асобы дзяржавы, гэта чыноўнік і дыпламат. Чыноўнік з расійскага боку, дыпламат з беларускага боку. А паглыбленне інтэграцыі быццам бы адкладзенае да 20 снежня, можна сказаць так, пастаўленае на паўзу. Што адбылося ў Сочы? Чаго чакаць цягам бліжэйшых 2 месяцаў? Пра гэта мы і паразмаўляем зараз у жывым эфіры Еўрарадыё. У нас у гасцях філосаф Пётр Пятроўскі, прывітанне, Пётр, метадолог і філосаф Владимир Мацкевич, прывітанне, Владимир Мацкевич, і гэтыя суразмоўцы, як мне падаецца, маюць супрацьлеглыя погляды на тое, што адбываецца і што мусяць адбывацца у інтэграцыі Беларусі і Расіі, у стасунках Беларусі і Расіі. Таму размова абяцае быць цікавай. Ну, першае пытанне, я буду задаваць вам агульнае пытанне. І першае пытанне, Пётр, на вашу думку, чым скончылася вось гэты уикенд, чым ён скончыўся, які ўсе чакалі, перад якім была пэўная напружанасць у грамадстве, скажем так, што адбылося паміж Лукашэнкам і Пуціным? Толькі ў часткі грамадства была б напружанасць на самой справе. А што адбылося? Вось нашы ўрады Беларусі і Расіі падрыхтавалі тыя дарожныя карты, якія яны змаглі падрыхтаваць, і паказалі тое, што яны не змаглі вырашыць. У выніку гэта лягло на стол прэзідэнтаў. Яны гэта паглядзелі, і яны далі канкрэтныя даручэнні па нафце, па газу, па мытні, па аграрна-прамысловым комплексе, у якіх межах і як ужо здзяйсняць далейшую вось гэтую распрацоўку карту. Больш таго, фактычна выкладзеныя карты на стол у нас атрымоўваюцца. Мы ведаем графік выканання, то есть 20-й год это будзе імплементацыя дарожных картаў у заканадаўстве двух бакоў. І з другого боку у нас 21-22 год это ўжо уключэнне гэтага заканадаўства. 21 год это асноўныя дарожныя карты будуць, заканадаўчыя акты ўключаны ў працу, а 22 год гэта у нас нафта і падатковы кодекс. Адным словам, мы зможам атрымаць кампенсацыю за нафтавы падатковы манёвр толькі ў 22 годзе. Окей, Владимир. Бачыце, гэты раунд перамоваў не мог нічым добрым скончыцца, бо абодвы бакі маюць інтарэсы на зусім розных узроўнях, паралельных адзін аднаму, і яны не перасякаюцца. З боку Лукашенка перамовы ідуць па нафце, газу, эканомікі, гандлю паміж двума краінамі. З боку Пуціна патрэбна толькі паглынанне Беларусі, так бы мовіць, палітычны ўзровень яго цікавіць. Такога ж кшталту перамовы не могуць быць выніковымі да таго часу, пакуль не вырашаныя пытанні ніжэйшага ўзроўню. Паколькі пагадненні па нафце, газу там і так далей не падпісаныя, то і чакаць нейкай змены пазіцыяў на вышэйшым узроўні, то бок палітычным, ваенным, стратэгічным, лагічна, не варта. Гэта з нашага логікі. Гэта з нашага боку. Нет, это не з нашага боку. Это не з нашага боку. Гэта з боку логікі. Бо, ведаеце, заўсёды усе высокія пагадненні вышэйшага ўзроўню дасягаюцца толькі тады, калі вырашаныя пытанні ніжэйшага ўзроўню. Але вы ўжылі слова паглынання, а паглынанне, ў прынцыпе, можа адбыцца абсалютна без усякіх пагадненняў. Як бы, якія вырашаны, якія не вырашаны, гэта, ў прынцыпе, абсалютна неважна, калі гаворка ідзе менавіта ў такіх тэрмінах. Это толькі тады, калі ніхто нічога не робіць. Такія рэчы адбываюцца пры, як пісалі класікі савецкія ў гэтым сэнсе, пры взаимным непраціўленні сторон. А якое можа быць непраціўленне бакоў?
калі кожны з бакоў лічыць прынцыповымі для сябе зусім розныя пытанні. Ну, паглынанне это гвалтоўная рэч. Не абавязкова. Чаму гвалтоўная? Аншлюз Аўстрыі адбыўся цалкам не гвалтоўна. Ну, тут складана параўноўваць, мне здаецца, хаця сітуацыі у нечым падобныя. Вы запрасілі на размову філосафаў. Аднаго, прынамсі, з філосафаў, а з другога боку я не ведаю, як пачынаецца. Пётр, я вам задам таксама канкрэтнае пытанне, нягледзячы на тое, што прадставіў вас філосафам. Вы даволі аптымістычны далі вынік перамоваў, што, маўляў, пэўныя карты падрыхтаваныя, далей, што будзе працяг перамоваў, але на тое, каб прыйсці да агульных пазіцый, у ўрадаў было паўгода. У прынцыпе, паўгода шчыльнай інтэнсіўнай працы. З таго часу, як былі створаныя гэтыя інтэграцыйныя групы, нават больш. Цяпер ёсць 2 тыдні да наступных перамоваў. І, у прынцыпе, там, дзе ўрады былі паўгода таму, фактычна там яны і засталіся. Ёсць узгодненыя карты, больш простыя, назовем іх так. Ёсць неўзгодненыя карты, я маю на ўвазе дарожныя карты, якія як бы былі камянямі такімі непераадольнымі камянямі преткновення і якія імі жа і засталіся. Чаму? А адкуль вы ведаеце, што некаторыя карты ўзгоднены? Это кажуць, напрыклад, Семашка, называецца лічба 21 з 31. Ну, пачакайце, вось калісьці Румас, ён старэйшы па пасадзе за Семашка, казаў, што ўзгоднена 90%. Ну, яны казалі, Медведзеў казаў, што ўзгоднена 90%, ўзгоднена 80%. Давайте не будем верыць вось словам, да, пакуль мы гэтага не бачылі. І не казаць вось так. Вы ж адказны чалавек, ведучы перадачы, да? Што нешта ўзгоднена. Так сказаў Семашка. Да. Вось і ўсё, што мы ведаем, да? Мы не бачылі ні саміх картаў, нічога, і нават не ведалі пра подпісы, да, што нешта падпісанае. Нічога не падпісанае. Пра ўсе гэтыя падзеі мы ўсё ж такі мяркуем з заяваў афіцыйных да якіх мы ўжо страцілі давер, бо яны столькі нагаварылі за гэты час. Яны могуць разыходзіцца. Ўсё ж такі, на мой погляд, першае, мы можам будаваць тут канспіралогію пра жыдамасонскую змову, пра таямніцы, пра іншае, але трэба адыходзіць ад фактаў. 6 снежня 30 прадпрыемстваў беларускіх было ўжо выкрэслена з чорнага спісу па тым, каб яны мелі права малако, мяса пастаўляць у Расійскую Федэрацыю. Другое. 90%, гэта 90% усіх пытанняў. У нас было, як мінімум, колькі пытанняў, там вельмі шмат. А сёння у нас 23 дарожныя карты прапрацаваны. Вы ведаеце, 23 вы бачылі гэтыя дарожныя мапы? Я іх бачыў. Правда? Так. Ось атрымоўваецца, бачыце, у нас нероўная размова, да? Конечно. Я нічога не бачыў, ён усё бачыў. Таму што вы не ўдзельнік працэсу, не ўдзельнік экспертнай супольнасці. Я грамадзянін. Ну, конечно, але калі ідуць перамовы, кожныя бакі не паказваюць свае козыры. Гэта нармалёвы перамоўны працэс. Чаму так доўга? Пачнем з гэтага. Ёсць розныя фінансава-прамысловыя групы. Я вось адразу пытанне тут узнікае. Ось мы бачым, па нафце, па газу Расія пагаджаецца, што яна будзе кампенсаваць нам нафтавы манёвр. Яна на гэта пагадзілася. Беларусь пагадзілася, што мы пачатку прымем агульную падатковую сістэму, выпрацуем гэта ўсё, мы некалькі згубім кампраміс. Па-другое, газ. Расія пагаджаецца, што нам патрэбна таксама асобны тарыфны пояс, як Смаленскай вобласці. Але яна таксама кажа з 21 года. Беларусь кажа, добра, але давайте ў 20 годзе хаця бы на 50% того шляху пройдзем. То есть мы бачым жаданне і аднаго боку, і другога боку ісці на кампраміс. Чаму? Што цікава для Расіі? Расія прыходзіць зараз да транзіту. 21-24 год. Расіі патрэбна перамога, якая дасягненне. І гэтыя дарожныя карты, гэта ёсць перамога дзеючай улады. Мінулая пяцігодка ў іх быў Крым. Цяпер Крыму няма. Цяпер няма той сацыяльна-эканамічнай сітуацыі, калі людзі былі гатовы падтрымоўваць усімі рукамі за гэта.
Але Беларусь поставила дастаткова жорсткія умовы, і мы бачым, што палітычнага пытання ніводнага няма. Ёсць сацыяльныя пытанні, ёсць эканамічныя пытанні, але ніводнага палітычнага пытання у дарожных картаў няма і не будзе, пакуль яны не будуць выкананыя. Усё ж пагаджуся з Уладзімірам, я дарожныя карты не бачу, і якія там ёсць пытанні, якія няма. Ну, убачыце 20-31 снежня, я думаю, што гэта час. Убачыць 9, калі шчыра, вось, але не ўбачыў. Тут, мне здаецца, вельмі цікава было сказана, што Расіі патрэбная перамога. Уладзімір, як вы лічыце, само па сабе падпісанне дарожных картаў можа разглядацца цяперашнімі расійскімі ўладамі як тая самая перамога? Ці ўсё ж такі за гэтым мусіць стаяць нешта больш грунтоўнае? Ці нармальна гэта гучыць у тых жа самых сродках масавай інфармацыі? Мы падпісалі там 31 з 31 дарожнай карты. Вось ёсць дамоўленасць, да? Ці ўсё ж такі неяк па-іншаму это ўсё мусіць быць? Ну, давайте вось здалёк, да? Зняты, кажа Пётр, абмежаванні, выключаны з чорнага спісу 20 ці 30 беларускіх прадпрыемстваў. Ведаеце, братэрскія адносіны, саюзная дзяржава, у якой існуюць чорныя спісы, прычым па нацыянальнаму, ну, прыналежнасці, да, тут маецца на ўвазе не этнічная, нацыянальная прыналежнасць гэтых прадпрыемстваў. Вось пры існаванні да самага апошняга моманту нейкіх чорных спісаў, да? Ну, як можна дамаўляцца пра любоў, дружбу, хаўрус там і так далей пры наяўнасці такіх рэчаў? Гэта сведчыць проста пра стан беларуска-расійскіх стасункаў і адносінаў. Што тычыцца перамогі, то, ведаеце, такія рэжымы, як наш ці пуцінскі, яны заўсёды, нават паразу, выдаюць за перамогу. Таму гэтыя дарожныя мапы там сапраўды могуць быць нейкім чынам падпісаныя, але ж падпісанне дарожных мапаў, як шмат якіх іншых дакументаў паміж нашымі краінамі, не гарантуе іх выканання. Знойдзецца зноў нейкі Анішченка, які там зноў знойдзе нейкі вірус у нашым малаце, там ці нешта яшчэ і так далей, бо калі сапраўды, і вось гэта вельмі істотна, што падкрэсліў Пётр, гэта унутраная сітуацыя Расіі і праблема транзіту. Ніякіх сёння канстытуцыйных умоваў для пераабрання Пуціна на наступны тэрмін у 2024 годзе няма. Яны шукаюцца яны такім чынам, што або гэта павінны быць нейкія юрыдычныя чыннікі, якія дадуць такую магчымасць, або гэта высачэнны рэйтынг, які можа паўплываць, ну, напрыклад, на змену сённяшняй дзеючай канстытуцыі ў Расійскай Федэрацыі, што дасць магчымасць Пуціну пераможцу зноў узначаліць усю федэрацыю. Значыць, перамога можа быць толькі параўнальнай з Крымам. То бок ніякія дарожныя мапы, ніякія гандлёвыя пагадненні такой перамогі не гарантуюць. І, значыць, Расія працягне гэты ціск або для таго, каб сінхронна змяніць канстытуцыі Расійскай Федэрацыі і Рэспублікі Беларусь і увесці пасаду такога галоўнага прэзідэнту над двума гэтымі суверэннымі суб'ектамі міжнароднага права, або дамагчыся зноў там 83% папулярнасці і статуса ратавальніка дзяржавы, там, не ведаю, стваральніка новай імперыі ці чагосьці яшчэ, што дасць магчымасць ужо на гэтай падставе змяніць канстытуцыю хоць бы толькі Расійскай Федэрацыі. Так што тут пастка, у якую лагічная пастка, якая створаная, у ёй няма іншага выйсця, акрамя як працягваць ціснуць на Беларусь, дамагаючыся таго, што хоць бы выдаць за перамогу можна было. Ну, мне здаецца, што любыя палітыкі імкнуцца выдаць свае паразы за перамогі. Тут нават справа не ў Пуціне, не ў Лукашэнку, не ў рэжымах. І не ў логіцы, не ў філасофіі, ва ўсіх краінах тое самае. Вось, але, Пётр, ці пагодзіцеся вы з тым, ну вось, Уладзімір тут неяк зрэзаніравала з маёй думкай, што ўсё ж такі падпісанне нейкіх дарожных картаў не выглядае на перамогу маштабу крымскай, якая можа прынесці нейкія палітычныя дывідэнды.
Тут трэба не проста падпісанне выканання гэтага. І мы бачым графік, які якраз затошаны на 2024 год, 21, 22, 23. Внутраныя змены транзіт улады ўнутры Расіі, ну так, плёткі, маскоўскія плёткі, іх называю, з мінулага года ходзяць, што саюзную дзяржаву хочуць выкарыстаць на гэты конт, але у нас кіраўнік саюзнай дзяржавы ёсць, дамовы, это ўсё прапісана. Лукашенко гэта кіраўнік саюзнай дзяржавы. Ну, Лукашенко дасць Пуціну, будзе ён кіраўніком. Тыя паўнамоцтвы, калі возьме, пагадзіцца, я не бачу гэтаму увогуле ніякіх праблем. Гэтая пасада ў саюзнай дзяржаве замацаваная не за асобаю, а за пасадаю, прэзідэнцкую пасадаю. Яны мяняюцца там як кіраўнікі саюзнай дзяржавы. Зараз ідзе размова пра тое, Не, там не мяняюцца кіраўнікі саюзнай дзяржавы. Ну, то прызначце, напрыклад, там не ведаю. У межах дамовы саюзнай дзяржавы у нас за ўсю гісторыю саюзнай дзяржавы быў адзін кіраўнік, і ён ім застаецца. Александр Григорьевич Лукашенко. І гэта одно пытанне. У нас другое пытанне ўзнікае. Тут спадар Владимир сказаў, што вось Беларусь, Россия не может дамовіцца. Это вось Турэччына і ЗША саюзнікі не могуць дамовіцца, там Японія, Карэя там вводзяць супраць сябе санкцыі саюзнікі. Гэта сёння рэальнасць пратэкцыяністка, якая пануе ва ўсім свеце, незалежачы ад таго, там ліберальны рэжым, неліберальны, аўтарытарны, іншы. Вось, але пытанне ў іншым. Пытанне ў тым, што, якія інтарэсы Беларусі мы можам здзейсніць праз саюзную дзяржаву. Якая саюзная дзяржава можа быць альтэрнатыва? Альтэрнатывы няма. Все кажуць, што гэта жах і жупель, але альтэрнатывы-то няма. Хто нам дасць газ? Хто нам дасць нафту? І трэці момант. Праз саюзную дзяржаву мы рэалізуем суверэнітэт і незалежнасць. Праз тое, што мы ствараем наднацыянальныя органы, якія забяспечваюць продажу нашай прадукцыі. Мы можам абмежаваць у тым ліку некаторыя памкненні Расіі ў міжнародным плане, таму што у нас будуць з'яўляцца у тым ліку і вайсковыя якія механізмы, якія прадугледжаны саюзнай дзяржавай. Вось што нам важна. Тыя, хто думае, што Беларусь зможа быць незалежнай, як такі францір, як такая новая берлінская сцяна на баку Расіі, давайте казаць шчыра, все гэтыя структуры, якія за гэта выступаюць, у іх у праграмах напісана еўраатлантычная інтэграцыя. Паглынанне Беларусі еўразвязам, паглынанне Беларусі НАТО. І пытанне ў тым, што яны з'яўляюцца звыклымі геапалітычнымі марыянеткамі ў сённяшняй сітуацыі, не больш за іншае. Прабачце, але мне не здаецца, што, напрыклад, Польшчу паглынуў еўразвяз. Польша з'яўляецца сябрам еўразвяза. Што можна сказаць? Ну, а мы з'яўляемся сябрам саюзнай дзяржавы. Я просто показываю на лексіцы. На тым выглядзе, у якім яна зараз ёсць. Да? Ну, я просто показываю лексіку. І калі Беларусь увойдзе ў еўразвяз, я не лічу, што это будзе паглынанне. І прыклады іншых краінаў, яны даводзяць, што это не паглынанне. Я просто показаў адзін фактор. У саюзнай дамове мы аналізоўвалі з погляду філасофскага нават погляду саюзную дамову, там ляжаць прынцыпы Жана Мане, прынцыпы субсідыярнасці і прынцыпы раўнапраўя, камунітарныя прынцыпы. Яны замацаваны ў межах саюзнай дамовы, і больш за тое маецца вось гэты акт канстытуцыйны саюзнай дзяржавы праект, ён таксама гэта замацоўвае. Прынцыпы еўразвязу гэта прынцыпы саюзнай дзяржавы, толькі без вось гэтай ліберальнай ідэалогіі, якую прапаноўвае Брюссель. Як вам, Владимир, такое? Ці правильна зразумеў, Пётр, без залежнасці ад Расіі няма незалежнасці Беларусі. У прынцыпе, калі так вот адным сказам. Без саюзніцтва з Расіяй. Саюзніцтва – это ўзаемная залежнасць. Вось, калі б у нас была б саюзная дзяржава распрацавана па ўсіх прынцыпах у 2014 годзе, да прыкладу, то крымскае пытанне вырашалася б сумесна ў межах саюзнай дзяржавы. І пытанне, ці вырашылася б яно так, як вырашылася. Вы лічыце, што Расія зараз гатовая
лічыцца з інтарэсамі Беларусі, то бок Крэмль згодзіцца, голас Мінска это вельмі складана. Паглядзіце імперскую гісторыю России. У Россия ў 19 стагоддзі з кім была саюзніцай? Толькі з монархіямі роўнымі ёй. Аўстра-Венгрыя, Германія альбо Антанта, тыя вялікія каланіяльныя дзяржавы. У 20 стагоддзі саюзніцтва будавалася на якім прынцыпе? На ідэалагічным прынцыпе. Цяпер у яе новае. Это навучанне такое России, постімперскае навучанне, Вялікая Россия і малая Беларусь. Прыклад іншы магу паказаць: Вялікая Нямецчына і малы Люксембург. Владимир, як вы уяўляеце незалежнасць Беларусі ў адрыве ад России? Ці магчымая яна? Глядзіце, давайте спачатку спынем дэмагогію, да? Бо дэмагагічна можна забалтаць любую тэму. Россия ў 19 стагоддзі хаўруснічала з самымі рознымі краінамі, з Прусіяй супраць Францыі, потым з Францыяй супраць Германіі, там і так далей. Таму хаўрусы паміж краінамі, паміж імперіямі, тым больш, яны падпарадкоўваюцца прынцыпу Черчилля, здаецца, ці Чемберлена, хто там казаў, што у Великабританіі няма пастаянных саюзнікаў, акрамя арміі і флоту. Так і з гэтымі міжнароднымі стасункамі. Мне здаецца, пра Россию таксама ёсць такая цытата. Ну, напэўна, да, бо і это рэальнасць міжнароднай палітыкі. А вось дэмагогія, яна пачынаецца са словаў: а хто нам дасць нафту і газ? Пачакайце, вось старушкі там каля пад'езду, яны могуць пра гэта гаварыць. Хто нам дасць пенсію, хто нам дасць хлеб, там, да, соль, цукар і так далей. Мы ж разумныя дарослыя людзі, таму павінны разумець, што газ і нафта купляюцца. А хто дае нафту і газ Фінляндыі, а хто дае таму ж Люксембургу? Ніхто не дае. Гэта купляецца. І ёсць гандаль міжнародны і ўсё астатняе. Да? Ніхто нікаму нічога не дае. І ў гэтым сэнсе, пачынаючы вось проста з прыпынення такога кшталту дэмагагічных пытанняў, да, потым пачынаем разважаць далей. Да? Ось уявіце сабе сапраўды, што ў 2014 годзе рэферэндум па анексіі Крыму праводзіўся ў Беларусі таксама. Да? І што, лічылася б два галасы: Расійскай Федэрацыі голас і Беларускай Федэрацыі голас? Не, лічыліся б галасы, сколькі там, 157 мільёнаў. У вас такая уверенность? 170 мільёнаў – гэта агульнае насельніцтва Беларусі і Расіі, да? 147 у Расіі мільёнаў і 10 у Беларусі. Нават каб усе 10 беларусаў, 10 мільёнаў беларусаў прагаласавалі супраць анексіі Крыма, то што Расію это б спыніла? Ну што за глупствы? Трэба чытаць дамову. Калі ў камерсанце. Мы можам тут абмяркоўваць стосы ўсяго. Ёсць дамова. Адзін голас Беларусь, адзін голас Расія. Гэта дэмагагічныя рэчы. Это не дэмагогія, гэта дамова, гэта юрыдычны факт. Добра, а калі нічыя? 1-1. Што далей? 1-1. І тады ўжо пачынаецца ўзгадненне пазіцыяў. Вот давайте поглядим. Тады Россия пачынае... Ну, почекайте, вот калі вы ведетеся на дэмагогію, такога не можа быць. І вы пачынаеце уже разважаць пра гэта. У чым дэмагогія? Не будзе ніколі такой роўнасці паміж Беларусю. Адкуль такое вынік? Адкуль вас гэта вынік з гісторыі, ўсёй гісторыі Савецкага Саюзу, і прычым тут гісторыя са здаровага сэнсу. Па вашым меркаванні Нямецчына павінна ўвесь час усіх тут з Францыяй была ваяваць, Нямецчына ў 45-м годзе. Вы ўзгадалі прынцыпы Мане, да? Любыя прынцыпы можна давесці да абсурду. Ніякіх прынцыпаў Мане і ні Шумана няма ў саюзнай дамове. Бо нават калі вы паглядзім на еўразвяз, то прадстаўніцтва Люксембурга і Германіі ў Еўрапарламенце зусім нероўнае. Ну, так. Зусім нероўнае і не можа быць роўна. А гэтуль у нас не вырашаны пытанні парламента. Таму яны не могуць быць вырашаны лагічна. Таму не дурыце галаву сваёй расійскай прапагандай, а вы тут праводзіце расійскую прапаганду. Еўразвязаўскай прапаганды. Я дзе казаў пра еўразвяз хоць раз?
Вы только что казали Я не казал. про еўрапарламент. Про тое, што там няма гэтага, я не казаў ніколі, што Беларусі трэба далучацца да еўразвязу там ці да кагосьці. Я пакуль толькі говорю про незалежнасць ад паглынання, да, России. Пагроза сыходзіць толькі ад России. Ніякае НАТО, ніякі еўразвяз не прэтэндуе на гэта. Нават усходняе партнёрства было створана для того, каб перапыніць пашырэнне еўразвязу. А я спадару Владимиру нагадаю 99-й год, калі брали и бомбовали Югославию. И коли шмат кто у Минску... это зноў дэмагогія. Это не демагогия. А я нагадаю... Это смерти, я нагадаю людей. Паўднёвую Корею, якая падрыхтавала ядерную зброю, каб бомбаваць той самы... Ну, не ведаю, пры чым тут Паўднёвая Корея, а пры тым, што шмат хто з наших апозіцыянераў казаў, што трэба югослаўскі сцэнар у 2000-2001 годзе. Я не ведаю про іншых апозіцыянераў. Давайте без демагогии. Оборонил Беларусь от югославского сценару, от того, что либеральные реформы у нас повинны проводятся, навязывать вот эту заходнюю систему. Кто? Петра, перестаньте. Российский ядерный зонтик. Парасон. Все. Белград бомбили не за либеральные реформы, не за а за геноцид, який був усталяваны. Геноцид. И ААН не давала ніякага дазволу. Гэта было антыміжнароднае бандыцкае дзеянне з боку краінаў НАТО. І той, хто гэта падтрымлівае, ён падтрымлівае забойства людзей. Трэба было спыніць геноцид, які без бомбавання. Вы спынілі геноцид, вы забілі людзей. Згвалтавалі усю Югославію. І Лукашенко адзіны, хто узяў і вёў барацьбу за незалежнасць Югославіі ў той час, як лібералы у імя правоў чалавека забівалі людзей, падпарадкоўвалі сваёй вось гэтай долбанай волі знішчэння цэлую Югославію. І вось я вам больш скажу, Саюз России гэта не дазволіць ніколі у нас ніякіх плошчаў, ніякіх варожых гэтых дзеянняў, якія хочуць нам прыцягнуць ліберальныя каштоўнасці заходнія, антыбеларускія. Мы павінны быць з беларускімі каштоўнасцямі, якія не павінны падпарадковвацца Брусэлям, еўразвязам, і Москве ў тым ліку. Але якія каштоўнасці нам Москва працоўвае? Вот вы мне спіс скажыце. Агрэсію супраць Украіны, вайну супраць Грузіі. Гэта не каштоўнасці, а факты. Еўразвяз заставіў усіх сваіх сяброў увесці санкцыі супраць Расіі. А Расія нікога не заставляла, і мы вольныя. Вось факты. А што значыць заставіў? Пачакайце. Кому цікава? Пётра, пачакайце. 20-30 прадпрыемстваў, якія выведзены 6 снежня з чорнага спісу. Ці не ўводзіла Расія санкцыі супраць сяброўскай саюзнай Беларусі? Не трэба называць санкцыямі гандаль. 2006 год, а не уводила Россия у 2006 годзе санкцыі, калі выйшла з адзінай энергетычнай прасторы. Гэта гандаль, не трэба адно перамешаць з іншым. Вось дзе дэмагогія. Калі ў адно ў адзін мех засунуць, смяяцца і займацца бздурай. Вось, ёсць правы грамадзян саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Яны забяспечаны. Беларусы адчуваюць у Расіі нараўне з расейцамі. І пытанне ўзнікае. Тыя, хто супраць саюзнай дзяржавы, тыя супраць забеспячэння правоў грамадзян Рэспублікі Беларусь у Расійскай Федэрацыі нароўні з расейцамі. Тыя супраць правоў чалавека. Пытанне, хто супраць? А можна без саюзнай дзяржавы неяк забяспечваць правы беларусаў у Расіі? Можна ж. Я распавяду. Яны такія ж, як і ўкраінцаў. Еўразійскага эканамічнага звязу. Кыргызы не могуць забяспечыць свае правы нават на тое, каб іх бралі нароўні на працу. Яны не могуць адправіць сабе нароўні з беларусамі вось гэты заробак праз пошту. Ну, вельмі шкада. За што змагаецца Пётр Петроўскі? За то, каб прыраўняць беларусаў да кіргізаў. Нет. Да. Это вы змагаетеся. Я якраз скажу, что мы якраз не киргизы. У нас и сусветная декларация правоў человека и грамадзяніна прадугледжвае
выкананне і павагу да правоў чалавека незалежна ад грамадзянства, цвета, колеру скуры, веравызнання і так далей, і так далей. Так добра І было, калі... в Угандзе уже было ўсё добра. Ну, конечно, у Угандзе, да? І калі мы кажам ужо пра правы чалавека, то давайте спачатку пачнем з павагаю ставіцца да правоў чалавека ў самой Беларусі. І мы будзем хаўруснічаць, давайте будзем хаўруснічаць з тымі краінамі, якія, дзяржавы якіх паважаюць правы сваіх грамадзянаў. На сёння, ну, скажем, тая ж Фінляндыя побач, да? Тая ж Польша. У нас якія-небудзь праблемы з Фінляндыяй? Не, ну, Польша... я кажу пра праблемы з правамі чалавека ў Расіі. Калі грамадзянскіх актывістаў ужо заканадаўчым чынам прызналі замежнымі агентамі. Польши, таму што там парушаюцца права чалавека. Якія там нармалёвыя правы? Выправиться. У Польши это выправится. При наступном ураде это легко, там демократичный процесс. Краник, у Беларуси это не выправится, тут демократичный. Демократичный процесс, когда большинство вырашае лёс уласнай краіны. Калі выконваюцца, соблюдаются правы меншасцяў. Это либеральная демократия. Ну, я и кажу про либеральные. Что нам либеральная А вы кажете про имперские, тоталитарные принципы. Демократия вы отстаиваете интересы России. Я отстаиваю интересы Беларуси. Тоталитарные. Интересы Беларуси вы отстаиваете, вы получаете, отрымываете гроши от фонда Горбачева. Вы обороняете. Фонд Горбачева, вы ведаете? Горчакова. Так, а коли гроши отрымывал от фонда Горчакова? Ну, пробачьте, это я тут заболтался, это я с паперки российской амбассады ведаю. Ну ладно. А что это вам паперка российской амбассады выдают? Ну да, конечно. Ну так а питання, чому яны у вас з'являються? Ну а чому у вас з'явилися дорожные мапы? Потому что я сябра экспертно российско-белорусского клуба. Ну вот, а мне с 10-го года заборонено листом российского амбассадора увогуле уключать у які бы то ни было. Цікаво, але паперки з'являються. Паперки з'являюцца, бо ёсць уцечкі. Таксама, як мне было предоставлена утечка про тое, што на столе Путина ляжыць план вырашэння праблемы 2024 праз паглынання Беларусі. Такія утечкі вся Москва ведае. Ну і добра. Я нічога, у меня ніякай выведкі няма, я со спецслужбамі не працую. Да? Поэтому я ведаю тое, што ведаю. І я разважаю на подставе фактов, а не фактов и логики, а не розных идеологичных Вы пропагандистских... разважаете на подставе утечки. Ой... Слухайте, эта утечка есть у вас, и вы так само, да, у телеграм-канале. Это, усе в принципе, я разумею, про што Владимир кажа. Вось, гэта была утечка вельмі дзіўнага дакумента, але з іншага боку сумнявацца ў яго сапраўднасці, ну, мне здаецца, не выпадае. Сябры, давайте вернемся все ж таки ад утечак да наших ну, пробачьте, да, это баранов, я дарэмна сказаў, але ж прынцып ад гэтага не мяняецца. Як бы так сказаць, важнае пытанне, што будзе, на вашу думку, адбывацца цягам бліжэйшых 2 тыдняў. Вось зараз у нас 9 снежня, 20 наступная сустрэча Александра Лукашэнкі і Владимира Путина. Цягам гэтых 2 тыдняў. Пётр, як вы прагназуеце развіццё падзеяў? З чым падыдуць? Ёсць як прыхільнікі, так тыя, каму замінае вось гэтыя дарожныя карты. Ну вось, калі мы возьмем Россию, то там ёсць прыхільнікі, гэта прамысловы комплекс, гэта ў чымсьці ВПК, і ёсць тыя, каму гэта не падабаецца. Ну, да прыкладу, энергетыкі. Тыя, кого Александр Лукашенко назваў антырасійскім, антыбеларускім лобі. Да. І хто пры сустрэчы Александра Григоровича пачаў крысціцца і крычаць чорт... Але Медведзеў заявіў, што няма ніякага антыбеларускага. Ну, мы разумеем. Але сэнс у чым? Што яны губляюць грошы. І мы бачым, што некаторыя фінансава-прамысловыя групы, такія НТЭК, паліўна-энергетычны комплекс, ён ужо на сённяшні дзень пачынае закідваць рэчы унутры России, што ўнутры России кошты на энерганосьбіты занадта нізкія. Вось, для того, каб падвысіць стаўкі. Другі пункт, на мой погляд. Дзеля гэтага будуць падрывацца пазіцыі Рэспублікі Беларусь. Ввогуле, мне здаецца, што сітуацыя вакол Беларусі на гэты конт вельмі падобна на 2010 год. Вот давайте параўнаем просто.
Тады у нас былі перамовы, але чым яны скончыліся? Акцыі, пратэсты, і пытанне ўзнікае наконт гэтых пратэстаў. Вось Владзімір Мацкевіч кажа за незалежнасць, я таксама за незалежнасць, але тут узнікае пытанне ў тым, што вось гэтыя пратэсты прыйшоў хто северынец, як псеўда-Маісей і лжэ-Маісей вадзіў па Менску. Там шмат было людзей. Так, 500 чалавек, 700 чалавек. Сёлета, зараз. Так. Хадзіў, вадзіў, не ведаў, што рабіць. Пайшлі да амбасады. Там увогуле такое пачуццё, што гатавалася правакацыя. Праваабарончы цэнтр «Вясна», фотаздымкі вы бачылі, мабыць, якія паказаў. Складана сказаць. Па крайней мере, гэта ўсё зафіксавана. Нічога не бачна на іх. Зафіксавана. Каму гэта выгодна? Каму гэта выгодна? Гэта выгодна тым, хто хоча сарваць перамовы, зрабіць перамовы далейшыя з Расіяй на невыгодных умовах. Плюс сарваць і ў тым ліку дыялог з Захадам. Калі вы ў мяне пытаецеся, то правакацыя ля расійскай амбасады выгодная ў первую чаргу Расіі. Не фінансава-прамысловым групам адпаведным. Якая на гэтым і ў тым ліку тым, хто... Так, у тым ліку так, я ў гэтым пагаджуся. Владимир, чаго нам чакаць бліжэйшыя 10 дзён? Вы пачулі прагноз ад Петроўскага? Не пачуў. Давайте. Вось гэтыя будуць дзейнічаць. Другая рэч. Не, давайте прагноз. Северынец, з майго пункту гледжання, не мае ніякага дачынення да прагназавання. Ён мае, гэта адзін фактар. Другі фактар, што ў нас ідзе? Калі мы кажам ужо па канкрэтных дарожных мапах, то будзе падпісана дамова дарожныя мапы, я думаю, можа, некалі не 20-го у поўным памеры, то до 31 снежня. Працягнецца праца над дарожнымі мапамі. І што мы ўбачым па газу? Мы можам убачыць дзесьці кошт на 2020 год 100, 102, 105 даляраў за 1000 кубоў. Замест 126, мне здаецца, 7. Вось, па нафце, хутчэй за ўсё, мы ўбачым захаванне кошту нафтавага той, які ёсць, але мы не ўбачым, але пры гэтым мы ўбачым яшчэ і тое, што нам вот это 70 мільёнаў кампенсацыі ўсё ж такі выплаціць. Якая была ў нафтаправодзе. І па астатніх таксама дарожных картах будзе падпісана, тому што там увогуле праблем асаблівых няма, яны вырашаны. Вось. То есть сёння ў нас маецца канкрэтны план дзеянняў, а на працягу 2020 года, я думаю, што наш прэзідэнт выкарыстае гэта і ў тым ліку і выбарчай кампаніі мы ўбачым нейкі прагрэс у рэалізацыі гэтых дарожных карт. Владимир. Мой прагноз я уже агучваў, ён не змяніўся ад таго, што не падпісалі зараз 7, 8 нічога, і я зараз яго і выкладу. Значыць, нешта з дарожных мапаў 21, там 39 будзе падпісана, бо іншага шляху назад ужо няма. Пагадненне па нафце і газу таксама будзе падпісана, бо гэта гандаль, гэта значыць, ёсць прадавец, ёсць пакупнік. Пакупніку патрэбна нешта купіць, а прадаўцу таксама не менш патрэбна нешта прадаць. І гэта адбудзецца. Якім коштам, гэта ўжо не так і істотна, бо думаю, што тут кампраміс цалкам магчымы з абодвух бакоў. Вось, што будзе працягвацца далей у 2020 і 2021 годзе. Высветліцца пры спробах імплементацыі пагадненняў па дарожных мапах, што заканадаўства прывесці ў адпаведнасць немагчыма. Пра гэта сказалі ўжо шмат экспертаў з расійскага і беларускага бакоў, і што гэтая праца на працягу 2 гадоў, а можа нават раней это высветліцца, не выніковая, то бок іх немагчыма ўзгадніць. І тады з боку Расіі будзе высунутая другая прапанова. Усё пераводзіцца на расійскае заканадаўства. Паколькі немагчыма ўзгадніць две сістэмы заканадаўчыя, і тым больш пры нераўнавеснасці проста вагі беларускай і расійскай эканомікі, то ўсё будзе прапанавана перавесці на тое, што выгадна Расіі. Зараз сапраўды ёсць лобі,
не ведаю, ці яно антыбеларускае, ці якое, лобі заўсёды пераследуе свае асабістыя інтарэсы. У Расіі ёсць лобі, якога не задавальняе сённяшняя падатковая сістэма ў Расіі, і яны пад маркаю узгаднення расійскага заканадаўства нібыта з беларускім працягваюць сваю версію, і, напэўна, там штосьці зменіцца і ў самой Расіі. Вось гэтая невыгадная для нас, некарысная для нас сітуацыя з падаткамі, як это вось, напрыклад, з пошлінамі на ўвоз электрамабіляў, там, ну і ўвогуле ўсёй той прадукцыі, у якой зацікаўленыя пратэкцыянісцкія лобі расійскія, да, шкодзяць беларускай эканоміцы. І вось пераход на расійскія прынцыпы, на расійскія нормы, гэта тое, што нас чакае як прапанова. Чакае ў 2020-2021 годзе, і таму пагроза, вось гэты дамоклаў меч паглынання Беларусі Расіяй, ён не знімаецца да таго часу, пакуль не будзе скасаваная гэта так званая дамова пра саюзную дзяржаву. І яна не будзе скасаваная, калі ў нас адбудуцца наступныя махлярскія так званыя выбары з вядомым вынікам і, не дай бог, рэферэндум па новай канстытуцыі. Сябры, нам час сканчаць нашу размову. Я вельмі каротка рэзюмую апошні адказ пра прагноз. Мне здаецца, што яны апынуліся вельмі падобнымі. І абодва нашыя суразмоўцы, гэта Владзімір Мацкевіч і Пётр Петроўскі, яны лічаць, што ці 20-го, ці крыху пазней дарожныя карты па паглыбленні інтэграцыі будуць у тым ці іншым выглядзе падпісаныя. Розніца, на думку суразмоўцаў, сапраўды супрацьлеглымі поглядамі у тым, што будзе адбывацца далей. На думку Петра Петроўскага будзе імплементацыя закладзенага ў гэтых пагадненнях сэнсу. На думку Владзіміра Мацкевіча, Расія будзе нейкім чынам сабаціраваць гэтую імплементацыю і настойваць на нейкіх сваіх нормах. Што хачу сказаць, можна было б яшчэ, ў прынцыпе, столькі ж паразважаць на гэты конт, але, на жаль, наш час абмежаваны, таму дзякуй вам, шановныя суразмоўцы, да пабачэння. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.